Ключы ад сацыяльных кватэр атрымалі 47 сем'яў, якія стаялі на ўліку на паляпшэнне жыллёвых умоў у Віцебскім гарвыканкаме. Жыллё ім прадаставілі ў доме 1927 года пабудовы па вуліцы Максіма Горкага. Гэта помнік архітэктуры. Але пасля маштабнай рэканструкцыі гаспадарам гэтых кватэр могуць пазайздросціць жыхары некаторых новабудоўляў. Сваімі першымі ўражаннямі навасёлы падзяліліся з Інай Кірыенкавай. Для сям'і Сіманенкавых гэта бадай самы шчаслівы дзень у іх жыцці. Яны атрымалі ключы ад новай кватэры. Ім не церпіцца хутчэй пераступіць парог свайго дома і зазірнуць цяпер ужо ва ўласныя пакоі. Нормально. Ух ты. Высокія столі, 3 светлыя пакоі і прасторны калідор. Пасля таго, як доўгі час даводзілася туліцца ў аднапакаёўцы з 2 дзяцьмі, новая кватэра Алене і Сергею паказалася проста раем. І пакуль дарослыя аглядалі і ацэньвалі якасць праведзенага рамонту, маленькая Настя ўжо аблюбавала сабе пакой з вялікім балконам. І такіх у кватэры 2, чаму гаспадыня вельмі рада. Все устраивает, вообще красота. Главное, 2 балкона. У меня никогда не было балкона. Мы живем сейчас в однокомнатной, у нас нет балкона вообще. Я так хочу цветы на балконе. Да спадобы прыйшоўся і раён 5-й камунальны. Тут усё побач магазины, школа, аптэка і нават спорткомплекс. Да і тое, што давядзецца жыць у доме, які з'яўляецца помнікам архітэктуры, таксама дадае гордасці. Зараз гэта сучасны будынак, дзе поўнасцю замянілі ўсе камунікацыі, вокны і дах. Дарэчы, гэта першы і пакуль адзіны дом такога кшталту, які пабачыў сур'ёзную рэканструкцыю. Асвоена больш за 3 мільёны бюджэтных сродкаў. Уладальнікамі новых кватэр сталі сем'і, сярод якіх сіроты, інваліды і адзінокія. Праводзячы капітальны рамонт старога жылля, гарадскія ўлады такім чынам вырашаюць пытанні забеспячэння гараджан сацыяльным жыллём. За прошлый год мы ввели 56 квартир. И где-то примерно в пределах, не более 100, мы идем каждый год по этой очереди. Колькасць жыхароў, якія прэтэндуюць на сацыяльнае жыллё, пастаянна расце. На пачатак года на ўліку стаялі 579 человек. У нас еще остается необеспеченным жилыми помещениями социального пользования 535 граждан, состоящих у нас на учете. Из них это львиная доля, это, конечно, дети-сироты. 449 детей-сирот. И 177 детей-сирот, которые достигли совершеннолетнего возраста. Остальные категории, то есть это и инвалиды одинокие, то есть совместно с которыми по заболеванию не могут проживать совместно с другими гражданами. Ну и другие категории, имеющие право на социальное жилье. У маі бягучага года па праекце «Сацыяльнае жыллё» быў здадзены першы арэндны дом, пабудаваны з удзелам кітайскіх партнёраў. 120 сем'яў тады атрымалі новыя кватэры. У наступным годзе запланавана будаўніцтва яшчэ аднаго сацыяльнага дома. Інна Кірыенкава, Олег Чарняк, навіны Віцебск.